Маладыя і мэтанакіраваныя. На 21 настаўніка пабагаціў сёлета педагагічны калектыў Шклоўскага краю. На працу ў наш раён прыбылі 18 выпускнікоў вышэйшых навучальных устаноў і 3 сярэдніх спецыяльных. Гімназія Шклова – першае працоўнае месца настаўніцы пачатковых класаў Дар'і Аўрамавай. Як дзяўчына тут уладкавалася, за якім настроем шчыруе, даведалася наша здымачная група. Дар'я Аўрамава, як кажуць, мясцовая. Нарадзілася ў Шклове, тут жа скончыла гімназію. Пасля вучобы ў Магілёўскім дзяржаўным універсітэце імя Куляшова па накіраванні вярнулася шчыраваць у родную навучальную установу. Дзяўчына прызнаецца, прафесію педагога абрала не выпадкова. Гэта ўжо сямейная традыцыя. Именно благодаря династии я тоже стала учителем, потому что родилась в семье педагогов. Мама учитель, папа учитель, дяди, тети тоже учителя, бабушка тоже учитель, брат учитель, поэтому кругом одни учителя. Родители тоже работают у нас в гимназии. Папа учитель физической культуры, а мама воспитатель группы продленного дня. Работает со мной в тандеме, вместе работаем в одном первом Б-классе. У педагагічны калектыў гімназіі Дар'я ўлілася незаўважна, лёгка і проста. Кіраўніцтва і калегі заўсёды дапамогуць, параяць, падзеляцца опытом. Учителя все знакомые, всегда к ним можно обратиться, они всегда помогут, никогда никто не откажет. Посещаю уроки других учителей. В школе у меня есть педагог-наставник Шилко Наталья Владимировна, которая тоже всегда и поможет, и подскажет, и даст совет. Также администрация, которая посещает мои уроки, тоже дает советы, какие-то подсказки. Всегда можно обратиться к кому-то. Без цяжкасцей у рабоце не бывае. Ёсць яны і ў маладой настаўніцы. Аднак, як прызнаецца дзяўчына, любоў дзяцей кампенсуе многае. Дети сейчас очень разные. Один более гиперактивный, другой медлительный. Нужно вот каждому найти подход определенный. Вот это, наверное, самая большая трудность. Потому что на уроке нужно подобрать такой материал, чтобы одному кому-то быстрее, кому-то, чтобы он помедленнее как-то что-то сделал, потяжелее, полегче. Вот это, наверное, самая большая трудность. В чем самая большая радость от работы? Ну, это, конечно же, дети, самая большая радость. Их лица, когда приходишь каждое утро, они радостно бегут, тебя обнимают. Дарья Григорьевна, здравствуйте. Вот это, наверное, самая большая радость. Дар'я Аўрамава лічыць, што чалавек не павінен сядзець на адным месцы. Яна за ініцыятыўнасць, крэатыўнасць і сучаснасць. Маладая настаўніца заўсёды ў пошуках новых форм работы з вучнямі. А яны, ў сваю чаргу, адчуваюць яе адданасць любімай справе і вельмі ёй за гэта ўдзячныя.